Добрый день, поважаныя дети, поважаныя бацькі. Сёння мы з вами познаёмимся з апавяданнем Гендриха Далідовіча «Страта». 5-я частка. На дворе шалее завіруха. А вые ахалоджаны ветер. Бяжыць па заснежанай зямлі няўцямная замедь. Насыпаецца ў гурбы снег вакол плота і прыбудоў. Але ў бокуцевай хаце не холадна. Пакаёўка, цётка Гэля, яшчэ, мусіць, з раніцы напаліла стаяк, дык у хаце нават горача. Стаяк. Тут цагляная печка. За стаяком аж зазумкала ад цеплыні адна з самых неспакойных і шустрых мух. Мусіць, падумаўшы, што прыйшла ўжо вясна. Я сяджу на крэсле каля ложка, а на ложку ляжыць накрыты коўдраю Міця. Пад яго галавою горка падушак. Падушка ляжыць і на яго грудзіне. На ёй разгорнуты сшытак. Мы рашаем задачу на 5 ці 6 дзеянняў. Калі я не пачуў Міцевага голасу, падняў галаву, адарваўшы позірк ад свайго сшытка, што ляжаў на каленях, дык убачыў. Міця, закінуўшы галаву, ляжыць заплюшчанымі вачыма. Лоб, шчокі яго сцінелыя, вочы запалыя, вусны пасмяглыя і таксама быццам пасінелыя. Шыя худая, з вострым кадыком. Краёк грудзіны, што відаць праз расхінутую для горла кашулю, белы-белы, як вымазаны крэйдаю. «Давай крыху адпачнём», – ціха прашаптаў Міця слабым голасам. Вельмі кружыцца галава. Можа, і ад таго, што ў хаце горача, а я ўжо даўно выходзіў на двор. Перадыхнуў, а пасля папрасіў: «Толькі ты сёння маму не кліч, ёй і так цяжка». Я, канешне, не ведаю, чаму Міцю раптоўна становіцца блага. Але гэтая раптоўнасць заўсёды ашламляе мяне. У апошні час яна ўсё часцейшая і страшнейшая. Мусіць, вось і зараз хлыне з носа ці з горла кроў. Тут жа, бачу, Міця хапае з-пад падушак белы рушнічок, затульвае рот і паварочваецца на бок. Сэрца маё сціскаецца ад болю. Ну чаму Міця так пакутуе? Чаму і за што так яго нехта пакрыўдзіў, не даў здароўя? Усё ж, думаю, трэба выйсці і паклікаць Міцеву маці, цётку Веру. Але я не паспеў нават падняцца, як яна, нібы адчуўшы душою бяду, заходзіць сама і подбегам кідаецца да ложка. «Сыночак ты мой бедны», як і кожны раз пачынае плакаць яна. Бярэ рушнічок, выцірае сынавы вусны, шчаку і шыю. Рушнік усё больш і больш робіцца чырвоны. І гэтая непажаданая яркая пляміна на ім коле вочы. Можа, каб ты не напружваўся, дык усё было б добра. Не старайся ўжо так, сыночак, не адстаць ад іншых. Паправішся, хутка ўсё нагоніш. Ты ж кемны хлопчык». Міця павярнуўся, лёг на спіну і заплюшчыў вочы. На яго лбе расою выступіў пот. Я адчуваю, мне трэба пайсці адгэтуль, пакінуць Міцю ў спакоі. Без мяне ён, можа, не будзе больш ні чытаць, ні пісаць, а пры сне адпачне. «Стась, пабудзь яшчэ», – адчуўшы мой рух, ціха прамовіў Міця. «Зараз мы кончым рашаць задачу». «Пабудзь, Стасік», – просіць услед за сынам і цётка Вера. Садзіцца на ложку ля сынавых ног. «Толькі вы не рашайце ніякіх задач. Пасядзіце, адпачніце, а я вам зараз тое-сёе падсілкавацца прынясу». «Не, мама, задачу мы ўсё ж павінны кончыць рашаць», – не згаджаецца Міця.
А падсілкавацца сапраўды прынясі, калі ласка. Добра, сыночак, кажа цётка Вера, выходзіць з залы і праз хвіліну вяртаецца з падносам. На ім у вазе горкаю ляжаць буйныя чырванабокія яблыкі, жаўтаватыя апельсіны. Іх, апельсіны, я ўпершыню ўбачыў і пакаштаваў тут, у бокуцяў. Побач 2 кубкі з чаем, 2 лустачкі булкі з маслам і чорною ікрою. Мне і сёння няёмка. Па-першае, як не дакараю сябе, а з прагаю пазіраю на гэтыя дзівосныя цяпер, зімою, дары. А па-другое, ёсць адчуванне, што цётка Вера болей радавалася б, каб гэтак ахвотна і апетытна еў усё, як і я, і Міця. Ён звычайна есць мала, нібы праз сілу, хоць яго бацька дастае яму ўсё, што ён толькі не зажадае. «Ешце, хлопчыкі», – кажа цётка Вера, падае Міцю, а пасля і мне чай і лустачкі. Гэта ўсё дужа спажыўное. Спажыўны, тут якасны, карысны, смачны. Сказаць шчыра, чай я піў рэдка, піў малако ці ваду з вядра. Гэтую ікру недалюбліваў за яе кісласць. У тыя разы, бывала, і згортваў яе ў потай пальцам з лустачкі, выкідаў. Але цяпер узяўся сілкавацца, каб наталіць голад і паддаць апетыту Міцю. Раней я першы з'ядаў усё, а цяпер стараюся не спяшацца, хоць яблыкі, якія дасць цётка Вера пасля, мяне вельмі вабяць. Я адзін з'еў бы іх усе на гэтай вазе. «Даядай, сыночак», – просіць цётка Вера. «Не адставай ад Стасіка. Дык і ты будзеш гэтакі здаровенькі, крэпенькі, ружовенькі». Пазней, калі мы перакусілі, рашылі задачу, я заспяшаўся дадому. Цётка Вера выйшла мяне праводзіць. «Дзякуй, дзіцятка, што ты прыходзіш, памагаеш Міцю, разганяеш яго сум», – прамовіла яна, прытрымаўшы мяне на ганку. Паклала мне руку на плячок, прытуліла. «Я і не ведаю, што мы без цябе рабілі б. Міця так прывык да цябе, так чакае». Усхліпнула. «Хоць ты і малы яшчэ, не ўсё разумееш, але ведай, Міцю нашаму вельмі блага. Дзяды, бацькі нашы, я, Мікалай Іванович, усе мы, дзякуй Богу, здаровыя. А вось да Міці чамусьці прычапілася гэткая страшная хвароба. Ён змалку хварэе і хварэе, не бачыць дзіцячай уцехі, стаў дарослы. Ён усё ведае пра сябе, але, як сталы, умудроны які чалавек, трымаецца з усіх сіл, хоча быць такі, як усе здаровыя дзеці. Сам бачыш, хвароба не зрабіла яго злым ці сумным. Наадварот, у яго гэтулькі дабрыні і шчырасці, што аж душа баліць. Такі добры чалавек быў бы. Ён жа ўжо адабраў са сваёй бібліятэкі кнігі, а таксама асобныя свае дарагія яму рэчы, цацкі, і наказаў пасля аддаць табе на памяць. Замаўчала, затуліла твар рукою, здаецца, мацней прыціскаючы мяне да сябе. Падштурхнула. «Ну, бяжы, будь здаровенькі, разумны, шчаслівы. Заўтра зноў прыходзі, калі ласка, мы будзем цябе чакаць. Я сёння гаварыла з тваёй маці. Яна дазваляе, каб ты прыходзіў да нас, рабіў разам з Міцем урокі». Расчулены словамі, а найбольш тым, чаго не дагаварыла цётка Вера, а таксама яе болем, я пабег у зімовы цёмны вечар, адчуваючы, што нешта мяняецца і мяняецца ў маёй душы. Прыходзіць тое, чаго я раней ці не ведаў, ці ведаў не ў такой меры.
Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне 5-й часткі апавядання Генрыха Далідовіча «Страта». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.